Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А са мной зараз на сувязі магістр міжнародных адносін, неправільнее буду сказаць, магістарка міжнародных адносін, палітолог, аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Кацярына Шмаціна. Добрый дзень, Кацярына. Добрый дзень. Дзякуй, што адгукнуліся. Ведаю, што ў вас зараз вельмі шмат аналітычнай і ўвогуле навуковай працы, тым не менш вельмі шмат такіх надзённых знешнепалітычных пытанняў, якія хацелася б з вами абмеркаваць. Ну і найперш гэта палітыка Еўрасаюза і ЗША ў дачыненні да Беларусі. З чаго пачнем? З ЕС ці з ЗША? Давайте з ЗША. Давайте з ЗША. Ну, першае, шмат чаканняў ад новага прэзідэнта ЗША, спадара Байдена, што, маўляў, вось асабліва можа быць пасля сустрэчы са Светланай Ціханаўскай, ён неяк так пазіцыю адносна сітуацыі ў Беларусі праявіць і такім чынам паўплывае на сітуацыю ў нашай краіне. Але, на ваш погляд, якой будзе палітыка Джо Байдена ў дачыненні да Беларусі? Ну, я б згадала тое, якія заявы Байдена гучалі адносна Беларусі падчас яго перадвыбарчай кампаніі. І Байден быў адным з першых амерыканскіх палітыкаў, які выразіў занепакоенасць тым, як улады брутальна падаўляюць пратэсты ў Беларусі, і крытыкаваў маўклівую пазіцыю Трампа ў дачыненні да Беларусі. Але наўпрост Байден у сваіх выступах, як бы ў вуснай форме, ён ніколі пра Беларусь не казаў. Гэта хутчэй былі такія op-eds, артыкулы, надрукаваныя ад яго імя, хутчэй за ўсё падрыхтаваныя яго адвайзерамі, каб пакрыць усе тэмы, усе магчымыя бягучыя справы і выразіць пазіцыю ягонага штаба ў дачыненні да сусветных падзеяў. Але гэта пакідае даволі такую добры спадзеў для беларускай дыяспары ў ЗША, якая вельмі актыўна супрацоўнічае не то, каб супрацоўнічае, але наладжвае кантакты са сваімі заканадаўцамі ў кангрэсе і падымае пытанне беларускай павесткі. Гэта таксама дае магчымасці для беларускіх дэмакратычных сілаў, у тым ліку для Светланы Ціханаўскай, у тым, каб наладжваць стасункі з Вашынгтонам і абапірацца ў тым ліку на тыя перадвыбарчыя абяцанні, якія ўзгадваў Байден. І сапраўды ён найбольш актыўны, яго адміністрацыя больш актыўная ў дачыненні да таго, каб вярнуць Амерыку у такую больш дадаць ёй больш глобальнай ролі ў параўнанні з палітыкай Трампа, і гэта зноў-такі пакідае пэўную прастору для манеўраў для беларускага боку, для беларускіх дэмакратычных сілаў. Але мець такія ідэалістычныя спадзевы, што для Байдена гэта беларускае пытанне будзе дзесьці ў топе павесткі, не варта, таму што акрамя ўвогуле інтарэсаў да Расіі, складаных адносін, складанай такой жорсткай пазіцыі, якую Байден агучвае ў дачыненні да Расіі, усё ж такі для Вашынгтона першы прыярытэт гэта спаборніцтва з Кітаем, гэта справы, магчымыя канфлікты інтарэсаў у ціхаакіянскім рэгіёне, і добра, калі да Беларусі неяк дойдзе чарга. Ну вось давайте ўвогуле вызначымся, наколькі Байден знаёмы з Беларусю і з падзеямі ў Беларусі, наколькі ён увогуле ведае сітуацыю ў нашым рэгіёне, таму што гэта ўжо такі жартачак, што, маўляў, пэўныя амерыканскія прэзідэнты нават не ведалі, дзе яна знаходзіцца, тая Беларусь. Сітуацыя з Байденам як выглядае ў гэтым кантэксце? Я думаю, што залежыць усё ад інфармаванасці яго адвайзераў, насамрэч. То бок мы можам шмат разважаць, шукаць нейкія радкі ў яго біяграфіі і казаць, што вось, можа, ён мае больш інтарэса да Расіі адпаведна да Беларусі, або выказваўся ў падтрымку, напрыклад, Украіны, і таму будзе больш звяртаць пытанне да Беларусі. Але я б разглядала гэта больш так прагматычна, скептычна і насамрэч не чакала б вельмі рашучых крокаў у дачыненні да Беларусі. Але тут важна ўзгадаць, што напрыканцы года быў прыняты вельмі важны акт аб падтрымкі дэмакратыі ў Беларусі, і гэты акт важны
па-першае, тым, што ён змяшчае шмат такіх гучных заяваў у падтрымку Беларусі, у тым ліку там ёсць узгадванне пра тое, што калі Расія спрабуе скарыстацца слабасцю зараз беларускага афіцыйнага Менска, беларускага боку і будзе прасоўваць нейкія інтэграцыйныя пытанні, якія могуць пазбавіць Беларусь суверэнітэту, то ЗША не будзе прызнаваць такога кшталту дамоўленасці. І таксама гэты акт дазваляе пашырыць аб'ём падтрымкі для беларускай грамадзянскай супольнасці, для медыяў. І тут зноў-такі гэта вельмі ўсё прыгожа гучыць і так абнадзейваючы. І у гэтым насамрэч у гэтым рэчышчы можна шукаць ці чакаць такія крокі ЗША. Самае простае для Вашынгтона было б зараз, як і для еўрапейскіх лідараў, проста даць грошы на падтрымку грамадзянскай супольнасці для Беларусі, каб паказаць, што Захад не ігнаруе гэтыя падзеі, гэты крызіс, які разварочваецца ў Беларусі. Але хацелася б нейкіх больш канкрэтных крокаў. І зноў-такі той жа акт аб дэмакратыі, ён заклікае, дазваляе ўводзіць санкцыі ў дачыненні там да беларускіх кампаніяў і таксама да тых асобаў і кампаній, якія расійскіх, якія ўмешваліся ў вось гэты беларускі крызіс. І тут застаецца, па-першае, ёсць чаканне, што ўсё ж такі такія санкцыі будуць уведзеныя, і што гэтыя санкцыі, як і абяцаў Байден падчас сваіх перадвыбарчай кампаніі, што ён будзе сінхранізаваць свае дзеянні разам з Еўразвязам і Великабрытаніяй, але застаецца пытанне рэальнага напаўнення такіх санкцый. Таму што пэўныя абмежаванні дзейнічалі ў дачыненні да Беларусі ў папярэднія гады, падчас там папярэдніх пагаршэння адносінаў ЗША і Беларусі, але па факту яны заставаліся намінальнымі і наймаліся лабісты беларускім афіцыйным бокам, якія тлумачылі, што такія санкцыі можна здымаць або падаўжаць выключэнні, там нейкія знаходзіць такія лазейкі ў заканадаўстве, якія па факту не мелі эфекта на афіцыйны Менск. Давайте про вынік ад санкцыйнай палітыкі ўвогуле крыху пазней. Зараз я просто хочу удакладніцца. Пакуль што усе вашыя развагі пра тое, якой будзе ўвогуле знешняя палітыка ЗША, Джо Байдена і у дачыненні да Беларусі, у тым ліку гэта аналіз заявы яшчэ перадвыбарчых яго штаба, ці ўсё ж такі ёсць нейкія там дакументы, словы апошняга часу. Я да чаго пытаюся? Я памятаю, пэўны час таму была прызначаная такая прэс-канферэнцыя ці выступ Байдена, дзе ён павінен быў акрэсліць, якой будзе знешняя палітыка ЗША, але з-за пэўных там прычынаў гэта не адбылася, гэтая яго, так бы мовіць, прамова, прэзентацыя знешняй палітыкі ў яго бачанні. Зараз нешта прагучала, ёсць нейкія дакументы, на чым можна базаваць свае аналізы? Я не бачыла нейкіх канкрэтных заяваў, якія б дакладна ўзгадвалі Беларусь. То бок былі нейкія заявы ў падтрымку дэмакратыі ў свеце, там падтрымку трансатлантычных адносінаў і так далей, але не тое, што б датычылася менавіта Беларусі. І яшчэ згадаю, што зараз за апошнія месяцы, у тым ліку дзякуючы намаганням і штаба Ціханаўскай, і беларускай дыяспары, зараз шмат вядзецца размоваў пра Беларусь у вашынгтонскіх аналітычных колах, дзякуючы тым артыкулам, якія з'яўляюцца там у вядучых выданнях і дыскусіях, якія праводзяцца think-tankамі. І гэта мае такі сукупны эфект таго, што чым больш размаўляюць пра Беларусь, тым больш ёсць шансаў, што Беларусь трапіць у кола у поле зроку decision-makераў у Вашынгтоне. І таксама гэта вельмі якасныя аналізы, якія я бачыла у Atlantic Council і там яшчэ нейкіх
вядучых аналітычных выданнях, яны даволі, і гэта аналіз, які прадстаўлены амерыканскімі аналітыкамі, які маюць высокі такі рэпутацыйны ўзровень, і яны прапаноўваюць рашэнні, якая мусіць быць рэакцыя для Байдена і для адміністрацыі Байдена. І такога кшталту, ну, у Беларусі, скажем так, аналітычная супольнасць, яна адарваная ад уладаў і ад прыняцця рашэнняў. У Вашынгтоне гэты працэс крыху іншы, і аналітыкі, калі яны праводзяць нават публічныя дыскусіі і прыводзяць рэцэпты, што можна зрабіць і чаму гэта будзе выгодна, напрыклад, Байдену, да, то такога кшталту рэцэпты не могуць паўплываць на зноў-такі увагу decision-makераў у Вашынгтоне і падняць крыху Беларусь у павесткі. Вось, дарэчы, пра ўзровень у павестцы. Наши слухачы, я просто працытую, каб вы зразумелі, якое стаўленне, ну, бачанне іх гэтай ўсёй сітуацыі, дакладней, як ЗША ставіцца, успрымае Беларусь. Сергей, уся гэтая геапалітычная гульня больш падобная да цырку, пакуль Байден звычайны бла-бла-бла. Роман Некст. Наша краіна ім цікавая як інструмент змагання з РФ. Не больш і не менш. Усе спадзевы Дэмсіл Беларусі на ЕС і ЗША большая памылка у выпрацоўцы стратэгіі барацьбы. Не прачытаю нік. Трэба вымяраць глыбіню занепакоенасці ў міліметрах і сантыметрах. Так вось, ўсё ж таки, вы адзначылі, да, што нельга чакаць, што там на першым месцы для ЗША будзе сітуацыя ў Беларусі, але наколькі ўсё ж такі ў павестцы дня ўвогуле будзе беларускае пытанне? Ну, па-першае, вось наконт каментароў, я не магу з гэтым спрачацца, таму што я сапраўды, ну, я разумею, у чым як бы рашанал за гэтымі выказваннямі. Не магу не пагадзіцца, так, таму што важна разумець, што справы Беларусі яны ў руках беларусаў, і не варта чакаць, што нейкія там знешнія актары нам істотна змогуць дапамагчы. Яны могуць дадаць нейкі ціск, калі гэта будзе адпавядаць іх, адпаведна, іх знешнепалітычным інтарэсам. І калі кажуць пра інтарэсы ЗША у дачыненні да Беларусі або ўвогуле да нашага рэгіёна, добрае пытанне, так, таму што для шмат каго у такіх decision-makерскіх колах у Вашынгтоне Беларусь гэта краіна ва ўплыве Расіі, і прасцей не ўвязвацца ўвогуле у гэту праблему, таму што ёсць больш важныя стратэгічныя пытанні, і ніхто не захоча звязвацца з Расіяй у плане нейкай істотнай канфрантацыі. Калі Расія гэта ядзерная дзяржава, па-першае, так, і займае такую вельмі праактыўную агрэсіўную пазіцыю ў рэгіёне, і практычна кажучы, для ЗША зараз зусім іншыя ёсць прыярытэты. Зараз здавалася б, вось, ну, дальше жнівеньскіх падзеяў наладзіліся нарэшце адносіны тады паміж Беларусю і ЗША, дамовіліся пра вяртанне паслоў і гэтак далей. Ну вот здавалася б, новы ўзровень, ну дакладней вяртанне старога ўзроўню адносінаў паміж краінамі. І асобныя эксперты кажуць, калі зараз у сваіх там, ну, пэўных там санкцыйных там ці якіх іншых дзеяннях ЗША перайдзе нейкую, ну, назовем это чырвонай рысай, якая дзеянні, якія вельмі не спадабаюцца афіцыйнаму Мінску, адносіны могуць вярнуць ізноўку да там тых часоў, вось пакуль мы былі без паслоў. ЗША гатовая вярнуцца да вось такіх адносінаў без паслоў у краінах? Я думаю, што для ЗША гэта ўвогуле не мае вялікага значэння, да, адносіны з Беларусю. А вось я думаю, што для Лукашэнкі той факт, што зараз з'явілася амбасадарка і аднавіліся так ці інакш больш паўнавартасныя дыпламатычныя адносіны, гэта хутчэй перавага, і
Лукашенко ўспрымае гэта як ну, свайго роду перамогу, нягледзячы на вось, пагаршэнне ўвогуле сваёй рэпутацыі на міжнароднай арэне. Тое, што амбасадары Францыі і ЗША ўсё ж такі вырашылі вярнуцца назначылі новых амбасадараў і то, што яны прысутнічаюць у Беларусі на фоне зноў-такі пагаршэння адносінаў. Не важна, што ёсць санкцыі крытыка, але гэта можна прэзентаваць сваёй частцы электарата, колькі падцоткаў яна не стварала, і можна выкарыстоўваць гэта ў такіх прапагандысцкіх мэтах. Ну, але тыя санкцыйныя спісы, тыя санкцыі, якія зараз увяла ЗША, ну, асобныя там эксперты называюць іх смешнымі. Маўляў, ну, вось забаранілі там пэўным прадстаўнікам Беларусі уезд у ЗША. Маўляў, ну, яны туды і ўвогуле ніколі не ездзілі і наўрад ці планавалі туды паехаць. Ну, вот, і што з такіх санкцый? З гэтых нічога, акрамя вось толькі рытарычнай занепакоенасці. Але той вось акт аб дэмакрат, які быў недавно прыняты, і ён пакідае такую прастору для больш жорсткіх санкцыяў, і далей гэта ўжо пытанне палітычнай волі Злучаных Штатаў і актыўнасці беларускіх дэмакратычных сілаў, якое будзе напаўненне гэтых санкцый. Таму што чакаць, напрыклад, вось такі гэты акт заклікае ўводзіць санкцыі да расійскіх кампаній, якія звязаныя з рэжымам Лукашэнкі. Но тут вялікае пытанне, ці амерыканскі бок рашыцца на такога кшталту дзеянні з улікам таго, што будуць наймацца нейкія лабісты, якія будуць прасоўваць ідэю таго, што не трэба ўводзіць такія санкцыі. То бок важна, каб быў нейкі асэнсаваны ціск на беларускі бок, трэба, каб санкцыі мелі рэальнае напаўненне, а не толькі некалькі там асобаў дзяржслужбоўцаў трапілі пад абмежаванне. Ну, ось такі поўны сарказму каментар што да санкцыйнай палітыкі ЗША. А што больш моцнае, сур'ёзнае, глыбокае ці надзвычайная заклапочанасць? Ну, можно не отказывать. Мы все разумеем, что это, в принципе, ну, как бы такая крыўда беларусаў на тое, что не вельмі глыбока да сэрца ўспрымаюць наши праблемы заходнія партнёры. Давайте яшчэ один момант. Ўсё ж такі, як вы лічыце, ці адбудзецца гэтая даўно чаканая і нібыта ўжо запланаваная сустрэча Байдена і Ціхановскай, і ці варта чакаць, што, да прыкладу, Ціхановская сваім, ну, я не ведаю, там, сваёй чароўнасцю змусіць Байдена на больш жорсткія санкцыі? Я думаю, што сустрэча вельмі верагодная. Зрэшты, гэта тое, што абяцае штаб Святланы. І я думаю, што для рэпутацыі Байдена зараз гэта будзе таксама выгодным крокам сустрэцца з лідаркай беларускіх дэмакратычных сілаў. Тая выбітная жанчына, якая трапіла зараз шмат у якія сусветныя рэйтынгі. То бок гэта будзе выгодна, зноў-такі прагматычна нават, гледзячы, нават калі не казаць пра нейкія абстрактныя ідэалы дэмакраты, гэта будзе выгодна для Байдена сустрэцца з Святланай, а далей гэта стварае як мінімум інфармацыйны такі шум, шмат інфармацыйнай увагі зноў-такі да беларускага пытання, якое ў сваю чаргу можна будзе павярнуць да таго, каб больш увагі Вашынгтон прыцягваў да Беларусі. На заканчэнне гэтай тэмы з амерыканскай, тут вось Михаил Сермяшка які глядзіць нашу трансляцыю у Контакце, чамусьці перакананы, што гэта запіс. Так вот, каб пацвердзіць, што гэта не запіс, а жывая размова ў эфіры, ён пытаецца: ну-ка, эксперты, у чым аснова адносінаў ЗША і Беларусі? Так вось, на сёння, менавіта на сёння, на чым базуецца адносіны ЗША і Беларусі? А якія адносіны, по дэфолту існавання, не ведаю, абедзвюх краінаў? Ну, то бок, вялікага інтарэса з боку ЗША да Беларусі няма.
і нейкіх развітых эканамічных або палітычных адносінаў з боку афіцыйнага Менска да Вашынгтону таксама. Ну я не ведаю, што на гэта сказаць. Базуецца на вельмі прагматычных пытаннях, тым, што для Вашынгтона стабільнасць у Беларусі цікавая у тым сэнсе, каб гэта была стабільнасць на мяжы НАТО і Расіяй, і каб гэты кавалак зямлі не складаў праблемаў для ЗША і калектыўнага захаду ў рэгіёне. Добра, давайте перайдзем да еўрапейскай тэматыкі і ведаеце, мне неяк вельмі спадабалася пытанне, якое задавалі не зараз, а пад іншым эфірам. Яно было такого кшталту. Вот цікава, зараз калі браць вот ЗША і Еўросаюз, хто з кім каардынуе санкцыі? ЗША дае ЕС загад, якія санкцыі уводзіць, ці там, скажем, Еўропа уводзіць санкцыі, а потым ЗША глядзіць на іх і думае, ну вот трэба ж і нам неяк, вот, каб не адстаць, хоць неяк даганяць. Ну, калі мы кажам пра Беларусь, я думаю, што, па-першае, калектыўныя дзеянні захады не залежаць ад канкрэтнай краіны. Калі мы кажам пра Беларусь, то Еўразвяз, натуральна, больш занепакоены сітуацыяй на сваёй мяжы і больш занепакоеныя нашы непасрэдныя суседзі, Літва, Польша, так? А ўжо Брюссель пацягваецца да гэтага, разумеючы, што нельга не выказаць ту ж самую рытарычную занепакоенасць. Так? І у гэтым сэнсе зноў-такі мы казалі ўжо шмат, што для ЗША Беларусь не з'яўляецца нейкім прыярытэтным накірункам, і ў гэтым сэнсе яны хутчэй каардынуюць ужо свой адказ разам з Еўразвязам і Великабрытаніяй. І было шмат такіх таксама праекцый, аналізаў, што будзе рабіць Байден падчас свайго прэзідэнцтва, што хутчэй за ўсё все там крызісы у вакол Еўропы будуць адданыя на водкуп, так мовіць, Брюсселю, а субсідыярна ўжо Вашынгтон будзе далучацца да іх вырашэння. І ось пытаюцца ў нас датычна ўвогуле как бы сітуацыі стаўлення асобных краінаў Еўросаюза да Беларусі. Ці не падаецца вам, што сітуацыя, якая склалася ў Беларусі, выгодная для краін усходняй Еўропы, напрыклад, Польшчы, якая вырашае свае знешнепалітычныя мэты, напрыклад, у супрацьвагу палітыцы Германіі? Ну, пэўная зерно ў гэтым ёсць, у тым разуменні, што палітыка гэта ўвогуле такая прагматычная справа, і чакаць на там ідэалістычнае сяброўства народаў не выпадае. І зразумела, што там Польша, Літва вырашаюць у тым ліку свае знешнепалітычныя інтарэсы. Раз прыцягнення ўвагі таксама да беларускага пытання. Ну, яшчэ зараз разглядаецца так званы чацвёрты пакет санкцый у дачыненні да Беларусі, і ну пакуль это абмеркаванне падвісла. Наколькі ўвогуле можна чакаць, што гэты чацвёрты пакет будзе нейкі сур'ёзны, таму што нават Ціхановская сказала, што тыя санкцыі, якія дзейнічаюць ужо, ну яны даволі такія смешныя, скажем так. Тут важна ўзгадаць пра трэці пакет санкцый і пэўны рэзананс вакол яго прыняцця, калі некаторыя кампаніі былі выкрэслены ў апошні момант перад публікацыяй такіх спісаў. І зразумела, што бізнес і там колы блізкія да Лукашэнкі, яны вельмі непакояцца, не хочуць трапляць у такія спісы і вядуць праз там свае негалосныя каналы, таксама вядуць намаганні, каб не трапляць у такія спісы. А калі ў краіны пэўна ёсць эканамічныя інтарэсы, напрыклад, або там нейкія кампаніі звязаныя маюць іншыя кампаніі звязаны з імі у Еўразвязе, то як бы эканамічныя інтарэсы могуць пераважваць вось гэты рытарычны там і санкцыйны ўзровень падтрымкі. Наколькі я разумею, наколькі я чула, што чацвёрты пакет санкцый плануецца увесці больш спісаў наконт дзяржслужбоўцаў, чыноўнікаў, суддзяў і так далей. Ну, паглядзім, якое будзе рэальнае напаўненне і наколькі гэта зможа паўплываць, напрыклад, на
на дзеянні дзяржслужбоўцаў, на іх лаяльнасць да сістэмы. Таму што адзін з магчымых эфектаў санкцый, калі яны датычацца колаў, бізнес-колаў блізкіх да Лукашэнкі, гэта тое, каб яны і вось эліты вакол Лукашэнкі перагледзелі свой погляд, ці варта працягваць лаяльнасць менавіта да Лукашэнкі, або, магчыма, варта ад яго адмовіцца і падтрымліваць нейкую іншую палітычную фігуру. Вялікае пытанне, наколькі вось зараз гэтыя суддзі, які ўжо выносяць неправавыя, незаконныя прыгаворы, наколькі яны пераглядаюць свае рашэнні, як это будзе ўплываць. Ізноў-такі вялікае пытанне, як знешнія санкцыі могуць паўплываць на сітуацыю ў краіне. У тым сэнсе, што да змены палітычнай улады гэта не прывядзе, але трэба, каб санкцыі былі таргетаваныя і так кропкава ўзмацнялі ціск на тыя колы эліты блізкія да Лукашэнкі. І тут мы падыходзім да пытання сапраўды вось гэтага дзейснасці санкцый. Я так вот па вашых словах зараз бачу, што вы дастаткова таке скептычна ставіцеся да іх, я не ведаю, як это правильно сказаць, што яны прывядуць да змены рэжыма, да дэмакратызацыі краіны, больш, так сказать, шчыра выказваліся са сваім скепсісам той же самы Артём Шрайбман, Евген Прыгерман. Была ў мяне размова з былым дыпламатам спадаром Мацукевічам, ён таксама супраць санкцый. Увогуле санкцыі патрэбныя, граюць яны роль? Калі паглядзець на гісторыю ўсіх санкцый у дачыненні да Беларусі, яны нечаму дапамаглі? Глядзіце, я выражаю такі скептыцызм у тым сэнсе, што я не чакаю, што Еўразвяз зробіць нейкія рашучыя крокі, якія б нашкодзілі, напрыклад, эканамічным інтарэсам Еўразвяза. Або таму, што санкцыі самі па сабе паўплываюць прост на змену рэжыму Лукашэнкі, што вы зараз там будзе 4-й пакет санкцый, і Лукашенко зразумее, што ўсё, канец, я там сыходжу, у мяне больш няма варыянтаў. Але санкцыі, на маю думку, патрэбныя ў тым сэнсе, што яны ўсё ж такі ўзмацняюць ціск на афіцыйны Менск і падвышаюць кошт для эканомікі краіны і для тых колаў бізнесаў блізкіх да Лукашэнкі, тым, каб далей працягваць гэтую падтрымку да яго. Я не падзяляю той пункт гледжання, скажем так, пэўнымі прауладнымі аналітыкамі і фігурамі, якія былі там вельмі актыўныя пярэднія гады нармалізацыі, у тым ліку вельмі актыўна прасоўвалі гэту ідзею і ў Брюсселі, і ў Вашынгтоне, што на Лукашэнку санкцыі не падзейнічаюць, давайце узнаўляць эканамічную актыўнасць, давайце здымаць усе абмежаванні, санкцыі неважныя. Я лічу, што вось для аўтарытарных рэжымаў гэта важны інструмент ціску, але не варта чакаць, што сітуацыя зноў-такі ў Беларусі, што дэмакратызацыя ў Беларусі адбудзецца праз санкцыі. Таму што калі глядзець на папярэднія гады і тыя санкцыі, якія былі ўведзеныя ў дачыненні да Беларусі пасля таго ж неканстытуцыйнага рэферэндуму, так у 95-6 годах, пасля непрызнання выбараў і так далей, яны падштурхнулі Беларусь у залежнасць да Расіі і сапраўды зрабілі такі вельмі незбалансаваны вектар у заходнім накірунку, калі мы былі проста такімі outliers ва ўсіх накірунках выбудоўвання адносінаў з Еўразвязам, у тым ліку ва ўсходнім партнёрстве. Гэта не прывяло да дэмакратызацыі і таго, каб Лукашенко сапраўды памяняў свой пункт гледжання, а не звярнуўся да такой падтрымкі эканамічнай, палітычнай у Крамлі. І такім чынам ізноўку мы вяртаемся гэтыя санкцыі гэтага года. Ўсё ж такі яны, я так думаю, што па сваім эфекце
я зараз кажу про эфект, які вы ўзгадалі, падштурхоўвання Беларусі у абдымкі Крамля. Вот эфект же не змяніўся. Вот да гэтага эфекта папярэднія санкцыі прыводзілі, хацелі мы таго ці не. Зараз пагроза такая ж. Пагроза такая ж, але і прырода улады Лукашэнкі такая ж, у тым сэнсе, што Лукашенко трымаецца ўнутры на сваім там на рэпрэсіўным апараце і на знешняй падтрымцы Крамля. Але тут ужо, я б сказала, іншы фактар мае значэнне, наколькі доўга Масква будзе падтрымліваць менавіта Лукашэнку. І калі такой падтрымкі не стане, то Лукашенко сыдзе. І тут я б узгадала, што за папярэднія месяцы Масква хутчэй выглядала як такі знешні назіральнік за крызісам у Беларусі. Была таксама нейкая там лагістычная, так бы мовіць, падтрымка ў тым, каб даслаць там парачку прапагандыстаў на тэлебачанне і падтрымаць законныя там, так бы мовіць, дзеянні беларускіх уладаў у дачыненні да пратэстоўцаў, але рэальнай падтрымкі як такой не было. І Крэмль не, ну, як бы хутчэй займаў такую нейтральную пазіцыю, як быццам бы падлічваючы свае опцыі, што найбольш выгодна для інтарэсаў Масквы ў Беларусі. Або падтрымаць сыход Лукашэнкі і падтрымаць прыход нейкага больш прадказальнага палітыка, які б займаў, ну, для інтарэсаў Крамля, натуральна, важна, каб ён займаў вельмі ўмераную, такую прадказальную, нават прарасійскую пазіцыю, або падтрымліваць Лукашэнку па інерцыі. Але гэта не сакрэт, што ў Лукашэнкі Пуціна далёка не такія сяброўскія адносіны, і у Крамлі расце такая усталасць, просто стомленасць ад фігуры Лукашэнкі. Інша, і я б сказала, што быў нейкі такі перыяд, калі, напрыклад, еўрапейскія лідары там звязваліся з Пуцінам, прасоўвалі ідэю медыяцыі там праз АБСЕ, або беларускія дэмакратычныя. Таксама лідары спрабавалі наладзіць нейкія кантакты з Масквой, але гэта не было ўспрынята ўсур'ёз. І што цікава, што вось з'яўляліся за апошнія месяцы гэтыя размовы і там злівы праз той ж інсайдер пра стварэнне прарасійскіх нейкіх палітычных партыяў, кансалідацыі прарасійскіх сілаў. Я б сказала, што гэтая сітуацыя яшчэ як бы in progress, але зараз, калі пагаршаюцца адносіны Расіі і Захада праз кейс Навальнага і ўнутраныя пратэсты, я думаю, што гэта пагаршае, ускладняе сітуацыю для Беларусі. Таму што тут для Крамля больш проста будзе проста па інерцыі працягваць падтрымліваць Лукашэнку і не даць нейкім дэмакратычным трансфармацыям адбыцца. Ці можна сказаць, па выніку сочынскіх перамоваў 22 лютага да якой высновы ў дачыненні да Лукашэнкі прыйшоў ці не прыйшоў Крэмль? Я б сказала, што занепакоенасць выклікаюць гэтыя ўзгадванні пра інтэграцыйныя зноў-такі мапы, да, і пра то, што большасць з іх усё ж такі была узгодненая, і пра змест, як звычайна, мы не ведаем. Ну, я думаю, што гэтая сустрэча, яна хутчэй сведчыць пра тое, што Крэмль будзе далей па інерцыі падтрымліваць Лукашэнку, таму што зараз гэта выглядае для інтарэсаў Масквы як такі найбольш прадказальны, надзейны варыянт, калі ёсць разлік, што унутры краіны сілавікі там рэпрэсіямі сваімі зачысцяць, так бы мовіць, вось гэты пратэсны рух, і далей вернецца там двухбаковыя адносіны да таго, як і далей, як і раней выбудоўваліся гэтыя адносіны. На заканчэнне, здаецца, Масква паслала такі сігнал ЗША, што хочуць аднаўляць яны адносіны, калі Вашынгтон пойдзе насустрач, ці не будзе у гэтай дамоўленасці Беларусь разменнай картай, што, маўляў, мы аддаем Беларусь
вырашэнне пытання беларускага на откуп Москве, вы разбіраецеся, мы ў гэта не лезем. Рызыка такая ёсць, і тут важна зноў-такі, каб беларускія дэмакратычныя сілы і дыяспара у ЗША, я ўвесь час падкрэсліваю таксама дыяспару, тому што там яна вельмі моцная, і яны маюць кантакты з decision-мейкерамі, і яны шмат робяць такой негалоснай, але вельмі годнай справы ў тым, каб зноў-такі decision-мейкерам прыцягваць увагі да Беларусі. Важна зноў-такі для іх падымаць Беларусь у павестцы. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі была палітычны аналітык БІС Кацярына Шмаціна. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Гэта быў сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы.